Усім прывітанне, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. А зараз са мной на сувязі фронтмен метал гурта Гудстауэр Леслі Уладзіслаў Наважылаў или Уладзіслаў Леслі Наважылаў. Прывітанне. Прывітанне, я тут. Леслі, з чаго пачнем? Давай ўсё ж таки з самага пачатку мы вызначымся з не з тэмамі дакладней, а з тое, пра што можна казаць ці не можна, паколькі ты ўсё ж таки з'яўляешся, я так разумею, фігурантам нейкай там справы у дачыненні да цябе, якую распачаў следчы камітэт, то магчыма у цябе там ёсць нейкія абмежаванні, нейкія падпіскі, нейкія папярэджанні, пра што можна, пра што не можна гаварыць. Так што што можаш гаварыць, а што не можаш, на якія тэмы задаваць пытанні, на якія не. Ну, агульна я могу расказаць, што за справа, у чым мяне абвінавачваюць, адкуль у чаго там вушы растуць, як кажуць. А дакладна, што тварылася учора, напрыклад, у следчым камітэце, што мяне пыталі, гэта я ўжо сказаць не магу. Ну добра, у любым выпадку ты лепш разбіраешся, пра што табе можна казаць, што не можна казаць. Я буду задаваць пытанні, калі раптам нешта такое, што можа несці нейкая там небяспеку ці пагрозу табе, то просто не адказваеш, да і ўсё. Ці гаворыш, я не магу пра гэта гаварыць. Цяпер давай вызначымся ўсё ж таки у межах якой там справы ці там і ў якім статусе, самае галоўнае, ты на сёння знаходзішся? Мяне падазраваюць у злачынстве. Я дакладна, як заўжды, не памятаю артыкул, але гэта кшталту абраза чыноўніка, ці, як там кажуць, должностного лица. Вось гэтыя ўсе чынавенскія фразачкі. Вось, пры выкананні. Ну, што такое. Вось, і я быццам вельмі абразіў губернатара Гомельскай вобласці. Дарэчы, ён аб гэтым, як я зразумеў, дагэтуль не ведае, бо справу узбудзіў менавіта СК, а ніякіх паказанняў і апытанняў пацярпелага не праводзілася. Але даволі дзіўная сітуацыя, што чалавек, якога абразілі, нават не ведае, што яго абразілі. Ну, все бывае, ладно, але ты-то сам хоць ведаеш, дзе гэта было, якімі словамі, якімі учынкамі, якімі, я не ведаю, позамі ты яго абразіў? Якімі позамі? Ведаеш, калі да мяне прыйшлі следчыя з СК Гомельскага і сказалі, вы абразілі Салаўя, я па-перше падумаў, што размова ідзе аб Салав'ёвым, але я кажу, я ніколі нават ягоныя стрымы не гляджу. Не, Салавей. А хто такі Салавей? Гомельскі губернатар. Я, напэўна, паўгадзіны хадзіў і сіліўся згадаць, дзе, што, які. Ну, я не ведаю, ніяк і ведаць бы не ведаў. Але атрымалася так, апынулася, што 16 жніўня, калі у нас у краіне было наогул все іншае, была іншая атмасфера, іншыя настроі, я цікавіўся тым, што адбываецца у мяне на радзіме, у Гомлі, і тады была такая тэндэнцыя, калі народ сустракаўся з уладамі гарадоў і задаваў розныя пытанні. Вельмі шмат было пытанняў такіх некамфортных для ўладаў, і мне было цікава, як яны на гэта адкажуць. Была сустрэча гамельчукоў з уладамі горада. А як надалей высветлілася нават і в области, і там прысутнічаў Салавей. Яму задавалі нейкія пытанні, там пытанні былі канкрэтныя, але ніводнага канкрэтнага адказу ён не даў. Я нават памятаю, што гэты ролик я
ну, до конца я не доглядел. Я просто его закрыл, бо там ничего цікавого не было. И написал в комменте то, что, ну, короче, мата там не было нікого, ніякого, але я просто написал, что дадзены чалавек не суадказвае месца, якое я займаю. Непрафесійна ён поступае. Вось, і што цікава, я калі на яго глядзеў тады, ён мне вельмі нагадаў всяких персонажаў, ведаеш, такая літаратура расійская 19 стагоддзя, там Ревізор ці Салтыков-Щедрым, там вось былі такія градоначальнікі, дзяржыморды, землянікі, вось гэта ўсё. І вось калі ўсё гэта сабраць в одно, так і атрымаецца вось той образ, які я ў яму бачу. Я яго і агучыў там у каментарыях. То бок там навогул не абразу. Вось, але ж там, разумееш, там што цікава яшчэ ў гэтым трэдзе, там сустракаліся такія каменты, якія, ну, насамрэч экстрэмісцкага характару, там заклікі да гвалту ў адносінах улады і усякага такого, але чамусьці вось я апынуўся больш вінаватым. Атрымліваецца, што ты чыноўніка ў каментарах, ну, как бы так сказать, параўнаў з літаратурным персонажам, прычым з літаратуры класічнай. Там самае цікавае, што нават фраза яна выбудавана ў такім стылі, разумееш, пад Гоголя, пад Ревізор, пад Салтыкова-Щедрына такі. Ну, вось я люблю трохі местамі так выражацца віціевата, як кажуць, пад архаічна трохі. Ну, я там так і зарабіў. Мабыць, гэта іх напугала і абразіла. Не зразумелі тваёй архаічнай мовы, тваіх фразеалагізмаў і падумалі, нешта ўсё ж такі... Кшталту, што самы умны тут, што? Ну, шо гэта такое? Ян Коко, Леслі, прывітанне, я ваш фанат. Не ведаю, хто такі Ян Коко, можа, ты ведаеш, але вот фаната ўжо маеш, выявіўся адзін. Дякую. Не ведаю, правда, фанат так вот Леслі актывіста-каментатара ці Леслі фронтмена гурта Гудставар. І калі раскажы мне яшчэ раз пра тое, як вот прыйшлі да цябе і вот далей што, вот як развівалася падзеі, як ты гэта ўспрыняў, што ну вот ўсё ж такі ўсё, мне гамон, гэта нейкія жарты, ці якая была рэакцыя на ўсю гэтую сітуацыю? Ні ў якім разе не жарты. Першая мысля, ну, хутчэй за ўсё гамон. З першай справы я папярэдзіў людзей з працы, што да мяне прыйшлі, напісаў у Facebook, потым стэлефанаваў адвакату, і Колесова Гудзільна хутка адклікнулася і дапамагла мне, дарэчы, вельмі. Яна прыехала, знайшла хвілінку і шмат чым дапамагла. Вось. І ведаеш, справа ў тым, што я, напэўна, чакаў, што прыйдуць. І весь час я гадаў, вось прыйдуць, але за якія ж грышкі? Вось я чакаў чаго заўгодна, але не гэты факт, аб якім я наогул забыў. Я, ведаеш, я на наступны дзень забыў о тым, што я і такія каментары оставлю. Все, гэта было нешта такі далёкі фрагмент гісторыі. Вось. Справа ж тым, што да каго заўгодна могуць прыйсці. Законы ж не да законаў ж, разумееш. Ну, вось таму. Толькі вось нагода сама мяне здзівіла. Такім чынам ты ввогуле как бы чакаў, што абавязкова прыйдуць, але не ведаў чаго. Так. Ну, сітуацыя, канешне, далёкая ад ідэальнай, нават у краіне, дзе інагда не да законаў, калі, здаецца, нічога не рабіў, але перакананы, што абавязкова прыйдуць. Ну што ж, так і вы рэалі, што ж паробіш.
Наколькі я ведаю, да, вот яшчэ один нюанс. Ты сказаў, што першыя прыйшлі да цябе з СК па Гомельскай вобласці. Ты зараз жывеш у Мінску, і следчыя дзеянні хто зараз вядзе? СК Гомельская? Гомельскі СК, гэтым займаецца Гомельская СК. Учора я быў у Гомлі і зрабіў візіт у будынак Гомельского СК, у якім раней быў роддом, радзільны дом. Там нарадзіўся я, нарадзіліся мои дзеткі оба, там мои браты нарадзіліся, а зараз там СК. Ось такая. І он самы прыгожы сярод усіх СК Беларусі областных. Вось, потому что ни у кого такого больше прыгожего будынка нема. Ось так. И я там, разумеешь, такую двойную миссию выконывал. Сходил у СК и заодно сгадал дзяцінства. Ну, таким чином я, можно сказать, отзначил 35-ю годовину Чорнобыля. Ось. Ну, такая акция атрымалася. Але я никому про это не кажу, бо акция гэта опасно. Ну да, наведаў роддом, дзе з'явіўся на свет, можа яшчэ і ў кабінеце быў тым, дзе знаходіцца акно, з якога цябе маці показывала твайму бацьку, і ты яшчэ там думаў, Усё магчыма. Ну, бачыш, якая іронія. Наведаў дом, дзе я нарадзіўся, і дзе за мной следзяць. Мікіта Чучай, прывітанне з Рыгі, Леслі, Ян Кукоў. Чугай, это Никита Чугай, это наш хлопец. Ага. Ян Кукоў дакладняе песню «Людзі на балоце», «Людзі на балоце» адлюстроўвае нашу рэчаіснасць. Вось такія крыўдлівыя. Дарэчы, Ермошына ў адказ на папрокі на здзеклівыя эпітэты кандыдата Лукашэнкі на адрес сваіх апанентаў пераконвала нас, што знявага гэта паняцце вельмі суб'ектыўнае. Дарэчы, да, вельмі суб'ектыўнае. Было б цікава ўсё ж такі даведацца меркаванне самого пакрыўджанага, наколькі моцна яго гэта пакрыўдзіла. Ну, ты ведаеш, я лічу, што мы наўрад ці даведаемся, бо на дадзены момант мне дакладна вядома, што ён, ну, мабыць, у лепшым выпадку ведае, што ёсць такая справа. Але не было афіцыйных ніякіх апросаў яго і нічога. Вось, гэта я даведаўся яшчэ да таго, як падпісаў бумагу аб тым, што я не магу нічога расказваць пра тое, што адбывалася ў кабінеце следчага. Папера аб неразгалошванні ёсць. Па праўдзе я яшчэ і пакатацца не магу па заграніцах, ужо ўсё, сяжу тут. Ага, то есть падпіска аб нявыездзе. Ну, там нейкае абмежаванне. Ведаеш, там ёсць розніца невялічкая, але сэнс аднолькавы. Ну так, да. Ну, гэта цябе, канешне, у сённяшняй сітуацыі вельмі так, канешне, абмяжуе, да. Планаваўся сусветны тур Гудстауэра, а тут зараз такі аблом. Цяпер прыйдзецца разыгрываць саладуху, як заўжды. Славянскі базар. Група «Маладыя пацаны». І Гудстауэр на разагрыве. Ведаеш, па праўдзе сказаць, калі я толькі вот даведаўся пра гэтыя твае стасункі романтычныя са следчым камітэтам, адразу чамусьці падумаў, што гэта працяг гісторыі, за якія ты ў свой час 15 сутак адседзеў. Вот, 8. 8, да, што, маўляў, там дваровая актыўнасць. Мне пашанцавала мне. Да, але як выглядае, што ўсё ж такі сувязі ніякай няма. Ну, гэта мы яшчэ паглядзім, як я ведаю, Саня Памідорова зноў выклікаюць у СК, і гэта датычыцца нейкіх флешбэкаў, якія звязаны з той гісторыяй. Так што не выключана, што мяне яшчэ раз пазавуць. Але на гэты раз ужо ў Менску. Я так разумею, што яны наогул не збіраюцца нікого, так сказаць, у пакоі заставляць. Яны будуць долбіць. Яны, бачыш, яны робяць, як Калеснікова сказала, але не ў той бок.
Ну так, сапраўды, вось с Александром Помидоровым ситуация вось тая, вы ж разом тады, можна сказаць, чалілись на нарах адначасова і за одну і тую ж справу, і гэта справа у яго атрымала працяг. Я так думаў, што можа быть і цябе по той же самой справе, але не ў тым. І ці моцна напалохала ўся гэтая сітуацыя, ці не ўзнікла думкі, можа быть, пакуль тут мяне не закрылі, рвануць куды-нибудь вон там, дзе тут бліжэйшая мяжа? Ты ведаеш, я дагэтуль цешыў сябе думкай, насамрэч я не такая вялікая рыба, каб за мной ганяліся. Слухай, ну хто такі Леслі Найт? Гэта, ну, добра, там, фронтмен андерграундного калектыва Godstower, мы ж вялікіх там канцэртаў не робім, і на тэлебачанні ніколі так асабліва не свеціліся. Ну, такая з'явачка, разумееш? Ну, і ёсць фігуры, якіх, чапанне якіх, яно даст больше нейкага такого резонанса і павышэння па службе, суадказу. А што, якія зоркі дадуць за мяне? Ну, навряд ці што дадуць. Але ж выявілася, што нават Леслі Найт на таком безрыб'і, гэта, разумееш, Лявон Вольскі. Вось, я так разумею, што справа ў гэтым. А яны зараз шапаюць усіх, хто больш-менш побач, каго можна дацягнуцца і каго можна падзёргаць. Вось, і гэта робіцца, я разумею так, што проста ўжо, ну як, запугаць, да, канчаткова, там, то, што вы нават на балконы не выходзьце там, бо мы вас і там застанем. Таму, ты ведаеш, я прыйшоў да такой высновы, што зараз навогул нікому не бяспечна, не мае сэнса, не мае розніцы ніякай, якой ты статус, ці ты зорка, ці ты не, ці ты там просто культавая з'ява андерграундная, ці да цябе прыйдуць і цябе нешта прыгадаюць. І часцяком гэта будзе прыгаданне таго, чаго і не было. Ось, а ў них ёсць вот інструкцыя нешта цябе прыгадаць. І прыгадаюць. А было гэта ці не, ну, следства пакажа. Вось. Конечно, у меня был і страх нейкі, і жаданне кудысь сваліць, але, ведаеш, я, ну, вось там-то і сэнс, што а каму я, ну, навряд ці я змагу быстро адаптавацца на новой тэрыторыі, і для мяне будзе не тое, што цяжка, я просто, ну, пакуль мне здаецца, што больш сэнсу пабыць тут і змагацца тут. У любым выпадку, ну, калі ўж пагіваць, дык з музыкай. Вось так. Ну да, дзякуй, Леслі, за канцэрт на Ангарачке, перадаюць табе прывітанне. Ну і вы не забывайце, што за той канцэрт Леслі 8 сутак сухары сушыў. Да, ведаеш, каб толькі я сушыў, беда ў тым, што праз гэтыя сухары я потым каронай захварэў. Захварэў на корону, а толком я і не узнаюся пасля гэтага. То бок, рэабілітацыя, мне здаецца, дагэтуль ідзе пасля гэтай короны. Там такія короны даюць моцныя на акрасцем, так што вы, калі у вас ёсць монархічныя погляды, так запрашаю. Коронаванай асобай выйшаў. Так, так, можна там пранікнуцца духам імперыі. Смех смехам, але, Леслі, калі можна пра гэта казаць, ўсё ж такі, ну так, у самым песімістычным варыянце, калі глядзець, што табе пагражае за вось гэтыя твае такія дзеянні? Слухай, ну я спадзяюся, што не больш за 2 гады хіміі мне пагражае, але справа ў тым, што я, як зразумеў, то, што робіць следчы, тое, што ён піша ў сваёй паперцы, у сваіх дакументах, гэта ўсё, як кажуць у нас, ну,
Карацей, гэта фуфло ўсё. Усё вырашаецца на ўзроўні начальства. І як яны там вырашаць гэтыя чыны, так і будзе. І все гэта такая праца, каб зрабіць від, што мы нешта робім. А насамрэч усе прымовы, усе вырашэнні вось гэтай судовыя, яны прымаюцца недзе ў апошні момент на ўзроўні вось таких вот совещаний, калі сядзяць, ну что, ось давай гэтага бахнем, давай, гэтага, давай таксама бахнем, гэта, хай гуляе. Там ніякая логіка не працуе, і гэта просто працэс такі, развлекуха такая, што ли. Вось. Таму я дапускаю абсолютно ўсе варыянты, уключаючы тое, што мяне просто... Дарэчы ж, не было яшчэ экспертызы вось гэтага каментару, і, мабыць, яшчэ будзе нейкі добры сыход і скажуць, няма нічога абразлівага і хадзі гуляй, Вася. Такое магчыма таксама. А могуць і запаяць добра, скажуць, ты ж валасаты, ты ж фашыст там, як прыдумаюць. Ну так, а яшчэ там за Беларусь, по-беларуску вот тут выступаеш. А мы фотачкі бачылі, дарэчы, яны забралі ў мяне тэлефон, тэлефона ўжо няма, і няма больш у мяне ніякага кантролю над ВК-шным маім аккаунтам, то есть у ВКонтакте гэта ўжо не я сижу, калі што. Таму, хлопцы, можете мяне выдаляць з фрэндаў вельмі без якіх сваяў там у ВКшке. Так что, а там у меня фоток таких компрометующих, ведаешь, шмат. Там я с БЧБ, там я там у Литве, там я у Польши. То бок, карацей, на мяне можно повесить и у расход можно, калі што. Ну, калі што, то можна сказаць, што там, я не ведаю, там адзін з джипаў 150 твой быў. Стопудова. А другі побач стаяў. Слухай, мы вот шмат казалі про тое, што вот, калі вядомых спартсменаў, тую ж самую Леўченка там ці іншых судзілі, то вялікі розгалас гэта мела ў спартовай супольнасці замежнай. Вось зараз сённяшняя сітуацыя, якая адбываецца з музыкамі. Вось ты, Памідораў, там іншыя прайшлі праз гэтыя там краты, і яшчэ невядома, што наперадзе, там той же самы Аракелян, і пералічваць можна доўга. Нават вон поўным складам РСП адседзеў свае суткі. Ці ёсць якія-небудзь водгукі ад знаёмых, сяброў замежных музыкаў? Ад музыкаў? Не, са мной звязваўся Будкін і пытаў, чым ён можа дапамагчы, але я мяркую, апроч інфармацыйнай нейкай дапамогі, ён наўрад ці можа нешта як падтрымаць мяне. А так болей з музыкаў ніхто не звязваўся, ніхто нічога не пісаў. Не з замежных мяне падтрымаў Алесь Лютыч, напрыклад, і яшчэ не памятаю, Варашкевіч. Вось. Ну, былі такія, типа, трымайся, а вось менавіта заакеанскіх куклаводаў нічога не прыляцела. То есть вот які-нибудь там, я не знаю, там Металлика, там ці Iron Maiden, там ці яшчэ хто, Slayer, там нічога табе не написали, не сказали там: Леслі, трымайся, мы разом. Не, я боюся, што тут у нас вельмі такая ситуация невеселая в этих отношениях. Леслі, я разумею, што ты у нас не палітолог, але вот просто як па-чалавечы, вот твае адчуванні чалавека, які ўсё ж таки не сядзіць недзе там у сваёй скарлупцы, а сочыць за тым, што адбываецца, робіць свае высновы. Што далей? Вот чаго ты чакаеш? Я чакаю, насамрэч,
холодного лета 53-го, вось чаго я чакаю. Але я не магу сказаць, калі гэта лета надыдзе. Ці яно будзе ў гэтым годзе, ці ў наступным, ці праз пару гадоў, разумееш? Я бачу, што насамрэч менавіта пачынаецца такая, як сказаць, апакаліпсіс па-скандынаўску. Ты разумееш, што калі ўсё замерзае. Насамрэч атрымалася так, што ўлады дэматывавалі насельніцтва і здаецца, што няма ні маршы нічога і нікому нічога не цікава, ніхто нікуды не пойдзе, але ты просто садзішся ў таксі, ты просто едзеш да дантыста, ты просто по ходу шляха размаўляеш з таксістам і ты разумееш, што нічога не змянілася наадварот. Ты прыходзіш да дантыста, ты слухаеш размову і ты разумееш, што ўсё наадварот, нічога не змянілася. Наадварот, яшчэ больш. І ведаеш, як я адсядзеў там і адваляўся з каронай, колькі я не бачу людзей, я дагэтуль не ўбачыў ні аднаго чалавека, які бы падтрымліваў уладу. Нават калі да мяне прыйшлі 3 следчых, на маё пытанне, за каго яны галасавалі, разумееш, была такая рэвізораўская пауза такая. Ніхто нічога не сказаў. Але зразумела, што не за то, што зараз. Карацей, для каго сохранілі страну, не зразумела. І вось, гэта ўсё сітуацыя, яна рухаецца да нейкага стазісу, калі ўсё пакрэслены момант яно стане і перастане калібацца туды-сюды, хістацца. А вось як далей і... То есть, я што маю на ўвазе? Пасля гэтага моманту, калі ўсё перастане хістацца, яно пачне хістацца, ну, у наш бок, карацей, конечно. Вось, але калі гэты момант прыйдзе, я не ведаю і не магу сказаць. Я бачу, што такое вось фізічнае пераўтварэнне, яно адбываецца ў нашым свеце, у Беларусі, сярод людзей. Вось, так што чакаю холоднага лета. Ну да, атрымліваецца такая сітуацыя, шмат хто параўноўвае альбо там з пажарамі на тарфяніках, альбо вось, можа быць, як ільдом рака пакрылася, але там унізе ўсё віруе. Так, ці ўсё ж такі... Насамрэч атрымліваецца, гэта менавіта замерзлае балота, зверху здаецца быццам лёд нейкі, але насамрэч там пажар. Ён у торфе там усё гарыць і такі кантрастны ён маецца. Гэта факт. А ці чакаеш ты, што ось зараз там вот Ціхановская прымусіць рэжым да перамоваў і як у выніку перамоваў усё зменіцца у іншы бок? Ну гэта пытанне, ведаеш, на якое я не магу адказаць, бо ў мяне нема столькі інфармацыі. Я лічу, што яна ўсё ж таки больш сімвол, і у гэтых адносінах ўсё ж таки больш усё залежыць ад нас. Мы ж ведаем, што то, аб чым мы кажам, ніколі не пойдзе на перамовы. Вось, і можна нешта зрушыць толькі знаходзячыся тут, менавіта на месцы. А наконт менавіта гэтага у мяне няма адказу. Ты сказаў, што верагодна, ну, калі мы вернемся да тваёй гэтай справы, з нагоды якой вот СК да цябе прычапіўся, што магчыма ўсё можа быць і скончыцца так перапудам лёгкім, а магчыма там і год-два хіміі. А ты гатовы на хімію? Ну, ты ведаеш, я ўжо пачынаю рыхтавацца, я ўжо зменшыў рацыён да мінімума, я буду худзець і буду... Карацей, так, я падрыхтаваны, я... Ведаеш, карацей кажучы, тут справа ў тым, што калі тебе хто-то кажа,
такую фразу, як беларуская міліцыя, ці беларускі СК, ці беларускі МВД, у тебе ўжо аўтаматам няма ніякіх ілюзорных радасных ашчушчэнняў не те, разумееш, ты адразу гэта гучыць тоесна, як тебе кажуць гестапа, як тебе кажуць там нейкі вермахт і ўсё такое. Гэта не я зрабіў, гэта справа іміджмейкераў, тых, хто зрабіў такой імідж вось гэтым органам. І разумееш, што гэтыя людзі, яны навогул не асацыююцца з ніякімі людзьмі, якія могуць, не ведаю, там руку падаць. Наадварот. Таму я рыхтуюся да найгоршага варыянта. І зараз уся Беларусь зойдзецца рогатам, але я нагадаю, што памерці там гэта не цуд, і там можна і капыта адкінуць. І нават да такога я рыхтуюся. Вось, таму зараз я буду старацца пабольш запісаць чагосьці, якой музыкі, каб калі я ўж там капыта адкінуў на той хіміі. Я, дарэчы, меў на ўвазе не дамашнюю хімію, а хімію такую з пасяленнем, бо там я дакладна, мне будзе цяжка. Вось, справа ж не ў тым, што там рэжым нейкі, а справа ў тым, што там тварыцца, як ставяцца да вязней, а пра гэта, ведаеце, добра расказвае Дашкевіч, які я да яго ставлюся з вялікай павагай, гэта чалавек просто крымень, і вось зараз ён бывае 20 сотняў, і ён расказваў, што там тварыцца. І чакаць таго, што гэта стаўленне менавіта толькі да Дашкевіча, а да мяне будуць ставіцца па-іншаму, не, ведаеце, гэта чуш. Таму я гатоў да ўсяго наогул, і гэта, конечно, кажется, там, падаецца трохі смешным, там, там, пойду, помру, там, ну, бачыце, список тых, хто там уже не выжыў, ён ёсць. Таму такія справы. Гэта такі фатум. Спадзяюся толькі на то, што, ну, мабыць, павезе. Пашанцую дзесьці, і дзесьці там калі будуць нейкія там меры, а яны будуць там не вельмі там суворыя для мяне прынятыя. Ну, падзея есть, надзея, конечно, есть, але гэта Беларусь, хлопчыкі, тут не угадаеш. Вось. Леслі, давай завершым нашу размову сённяшнюю. Я упэўнены, што не апошнюю. Ўсё ж таки пазітывам. Ты сказаў пра тое, што ось зараз працую, каб як мага больш музыкі запісаць. Размова ідзе пра новы альбом Густавер? І аб ім таксама, бо ведаеш, так смешна атрымалася. Я езжу ў гомельскі СК, і я карацей, я карыстаюся гэтымі паездкамі, каб пабываць у студыі, і мы дамаўляемся і нешта пішам. Карацей, я прыязджаю на сваю Галгофу і пасля яе бегу на студыю. Ну чаму не? Трэба неяк гэта скарыстаць. Ось. І, канешне ж, я ж, ведаеш, такі чалавек, калі мне прапануюць, давай спяем нешта там разам з калектывам ці з нейкімі музыкамі, я хутчэй за ўсё я пагаджуся, бо мне такія калабарацыі яны цікавыя. Такія калабарацыі яны будуць, калі я буду жывы, пакуль я буду жывы. І зараз у мяне ёсць планы, я хочу зрабіць некалькі, зноўку заняцца кліпамі, зрабіць колькі кліпаў для беларускіх музыкаў, для беларускамоўных. Мне гэта вельмі цікава. У мяне ў планах супрацоўніцтва з Агневітам, ёсць такі гомельскі паэт і музыка, і вельмі паважаны чалавек, вельмі цікавы. Вось я з ім планую зрабіць на наступным месяцы кліп. Калі нішто не перашкаджаць не будзе, обязательно, абавязкова зробім. Ну і па максімум буду думаць наогул, як яшчэ нешта зрабіць.
Ну што ж, чакаем, і калі гэта справа крымінальная у дачыненні да Леслі закрыецца, і новага альбома Good Tower і новых тваіх творчых працаў. Дзякуй вялікі. Леслі Найт, спадар Наважылаў, фронтмен Good Tower, Зміцер Лукашук былі з вами у сумесным праекце Еўрарады і Е-прамовы. Да сустрэчы. Дзякуй, бывайце.